Тут такія навуковыя інтарэсы Тышкевічаў і даследчыкаў Мядзельшчыны сышліся. Ну і яшчэ адна цікавая з'ява. Еўстафій Тышкевіч пакінуў пасля сябе такую фундаментальную манаграфію, кнігу навуковую, якая называецца «Апісанне барысаўскага павета», дзе ён апісвае побыт, фальклор, заняткі барысаўчан, чым займаліся. І адзін раздзел прысвечаны народнай медыцыне Барысаўшчыны, дзе ён апісвае, якімі травамі лячыліся, якімі травамі тыя або іншыя хваробы вылечвалі, як іх прыгатавліваць і гэтак далей. Ну і тут у вас, я даведаўся, ёсць такая цікавая мясціна, аптэкарскі сад, дзе уже не такія дзікарослыя травы збіраюць і робяць з іх, а вырошчваюць цяпер культурныя гэтыя травы. Яны апісвалі гэта. Поэтому, калі ўсё это сышлося, я і вырашыў, што надо, напэўна, юбілейнае гэтае асобае тышкевічскае чытанне правесці ў вас. Ну і мяне вабіла заўсёды гэта возера. З 10 гадоў